Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Юлія Масціч. Глядзіце ў гэтым выпуску. Навука і тэхналогіі. Пра дасягненні рэгіёна даведаюцца ўдзельнікі 20-го эканамічнага форума. Роў матораў. Больш за 1000 матацыклаў далі старт новаму сезону мотаруху. Сведкі і захавальнікі часу. Сёння міжнародны дзень музеяў. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. На гэтым тыдні абласны цэнтр прыме юбілейны 20-й эканамічны форум. Адной з ключавых кропак прыцягнення стане стратэгічная сесія навука і тэхналогіі. Абмяркоўваць новыя распрацоўкі навукоўцаў рэгіёна будуць 21 мая на базе тэхнапарка «Карал». Тут разгорнецца адкрыты дыялог аб будучыні беларускай навукі і яе інтэграцыі ў рэальны сектар эканомікі. Аб найбольш перспектыўных навацыях раскажуць прадстаўнікі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Важна, што многія з гэтых праектаў не проста тэорыя, асобныя распрацоўкі паспяхова укаранёны ў прамысловы сектар краіны і прыносяць рэальны эканамічны эффект. У нас будет представитель Государственного комитета по науке и технологиям, который как раз-таки расскажет, каким образом можно профинансировать внедрение этих разработок в реальную жизнь. Понятно, что без финансирования разработка это останется так на бумаге. Дальше уже на примере наших предприятий, наших организаций, наш университет имени Павла Осиповича Сухого проректор расскажет о научно-техническом деятельности в Гомельской области. Свае дасягненні на палях форуму прэзентуюць і зусім юныя даследчыкі, за якімі будучыня інавацый. Акрамя таго, сесія шырока раскрые і ўвесь спектр магчымасцей гомельскага тэхнапарка. Вы стукалі і вам адкрылі. Сёння прэм'ера новага праекта Белтэлерадыёкампаніі. У панядзелак дойдзе да Лукашэнкі. Маштабная інтэрнэт-рэвізія, дзе рэпарцёры дапамагаюць вырашаць рэальныя праблемы беларусаў і выводзяць на чыстую ваду адкрытыя фэйкі. Героямі стануць звычайныя людзі, аўтары ролікаў, якія ўзрываюць сацыяльныя сеткі. Па словах аўтараў праекта, гэта будзе дакументальнае расследаванне, задача дакапацца да ісціны, расказаць аб праблемах. Падчас работы над праектам журналісты вывучаюць дакументы, запісваюць інтэрв'ю з героем, наведваюць нават судовыя пасяджэнні. Што хаваецца за залайканым відосікам у соцсетках, крык аб дапамозе або жаданне хайпануць. Карэспандэнты Белтэлерадыёкампаніі разбяруцца ўжо сёння, адразу пасля панарамы на Беларусь-1. Любоў беларусаў да чысціні даўно стала народным брэндам. Аднак падтрымліваюць гэты статус не ўсе. Карціну, далёкую ад ідэальнай смецці і бруд на пляжы, можна было ўбачыць у відэа, знятым у раёне Шведская горка. Ці так там усё дрэнна насамрэч, і як дзеліцца адказнасць паміж сумленнем адпачываючых і працай камунальных службаў, даведалася Дар'я Дрожжа. Хочется сказать про район Шведская горка. Посмотрите, что творится. Вот все мусорки заняты мусором, крупным причем. Такія відэо недавно пачалі з'яўляцца ў соцсетках. Людзі скардзяцца на смецце, бруд і на тых, хто ўсё гэта пакідае. Кадры, вядома, эффектныя, але ці заўсёды так дрэнна? Я видела в ТикТоке, что выставляли люди, что здесь было очень грязно после выходных. Людей призывали к тому, чтобы они убирали за собой это все. Сегодня с внуком пришла, вижу, что чистота, порядок, приятно посидеть, отдохнуть здесь. Чисто, хорошее место здесь, очень хорошее. Я считаю, для жителей этого района это просто замечательно. Хотелось бы люди, когда приходят сюда на шашлыки, на пикник, выходные дни, конечно, чтобы убирали за собой, чтобы было чисто всем потом прийти здесь, отдохнуть каждому из нас. Для камфортнага адпачынку тут створаны ўсе ўмовы. Ёсць спартыўныя і дзіцячыя пляцоўкі. А 2 гады таму абсталявалі зону барбекю. Кожны можа прыйсці і пасмажыць мяса. Жыхар района Юрый Петровскі тут часты госць. Гуляе з дзіцём, прыходзіць адпачыць сям'ёй. І як бацька выдатна разумее, чысціня вакол – гэта яшчэ і асабістая адказнасць кожнага. Людей много бывает, отдыхает. За собой особо никто убирать не хочет. Ближайшие урны маленькие выносят мусор, складируют. Не помещается так рядышком. Наверх подняться по лестнице так всем лень. Контейнер большой выбросить. Вот когда уберут, так чистенько, хорошо. Сами иногда тоже здесь отдыхаем. Лучше, когда мусор в пакет собрал и вынес, он наверх в контейнер выбросил, а не бросать в эти маленькие.
Тогда приятнее и прийти самому отдохнуть. Прычына непарадку ў наплыве людзей. Яшчэ і птушкі стараюцца. У пошуках ежы вароны разносяць смецце. І само сябе яно не збірае. У першую чаргу чысціня задача камунальных службаў. Каб смецце не назапашвалася, па тэрыторыі пляжу установлены больш як 20 урнаў, а на выхадзе кантэйнерная пляцоўка. Проблема остается в том, что не выносят за собой мусор, хотя на выходе из пляжа сразу есть специальная контейнерная площадка для этих целей, которая тоже своевременно вывозится. Но вместе с тем, с понедельника по субботу приходит всегда специализированный человек для уборки пляжей. Приходит он с 6:30, в среднем у него уходит где-то час, чтобы убрать и навести порядок за гражданами. Работа па ўборцы пляжаў вядзецца па ўсім Гомелі. Перыядычнасць залежыць ад папулярнасці лакацыі. Калі месца прахадное, як, допустим, Любінскі пляж ці Ропаўскі, уборка праходзіць практычна штодня. А каб падтрымліваць статус чысталюбнай нацыі, дастаткова ўзяць з сабой пакет для смецця і выкінуць яго ў адведзеным месцы. Бо культура адпачынку пачынаецца не з відэоадкрыццяў, а з таго, што мы пакідаем пасля сябе. Дар'я Дрожжа, Владзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». У Гомелі чарговы выпадак нападу бяздомных сабак на непаўналетняга і зноў у мікрараёне Шведская горка. Шпіталізацыя дзіцяці не спатрэбілася. Старшыня гомельскага гарвыканкама Руслан Пархамович заявіў аб прыняцці жорсткіх мер для аховы бяспекі гараджан. Гарадскія службы перайшлі на ўзмоцнены рэжым работы па адлове бадзяжных жывёл. Агляд тэрыторыі адбываецца 2 разы на суткі, раніцай і ўвечары. Дадаткова для маніторынгу будуць прыцягвацца супрацоўнікі праваахоўных органаў і выратавальнікі. Адкрыта гарачая тэлефонная лінія. Паведаміць пра безнаглядных сабак можна па мабільным нумары 677 37 30. Гараджан заклікаюць строга выконваць правілы выгулу дамашніх гадаванцаў, выкарыстоўваць наморднік і ланцужок у грамадскіх месцах, а таксама не падкормліваць бяздомных жывёл. Бацькам рэкамендуецца вучыць дзяцей пазбягаць кантактаў з бадзяжнымі сабакамі. Жывёлы жывуць у лясных масівах, што ускладняе іх адлоў. З 8 мая ў мікрараёне выявілі 5 жывёл. Лясны фонд Гомельскай вобласці пад узмоцненым кантролем. З-за высокага класа пажарнай небяспекі на тэрыторыі рэгіёна абмежавана наведванне лясоў. Галоўная прычына – рызыка лясных пажараў. Карта Мінлясгаса рэгулярна абнаўляецца. Спецыялісты нагадваюць, рэжым абмежавання азначае, што пешыя прагулкі ў лесе дазволены, але заязджаць туды на асабістым транспарце і разводзіць вогнішчы катэгарычна забаронена. Парушальнікам правілаў пажарнай бяспекі пагражаюць штрафы до 12 базовых велічынь. З улікам актуальнага памеру базавай велічыні гэта 540 рублёў. Калі ж неасцярожнасць прывядзе да рэальнага пажару, адказнасць можа перарасці ў крымінальную. Перш чым адправіцца на прыроду, звярайцеся з інтэрактыўнай картай на сайце Міністэрства лясной гаспадаркі. Пры выяўленні дыму або агню ў лесе неадкладна тэлефануйце па нумарах 101 ці 112. Сезон залатых фотасесій адкрыты, але заязджаць у глыб квітнеючага рапсу фінансава небяспечна. Праваахоўнікі нагадваюць аматарам эфектных кадраў. За прыгожае селфі пасярод поля можна атрымаць штраф. Важна разумець, прамой забароны на саму здымку няма. Вы можаце свабодна фатаграфавацца, але пры гэтым заставацца на дарозе ці абочыне. Рапс – гэта не дэкарацыя, а важная стратэгічная сельгаскультура. Калі дзеля кадра зайсці ў глыб пасеваў, таптаць ці ламаць сцеблы, гэта будзе расцэнена як наўмыснае псаванне чужой маёмасці. За гэта пагражае штраф да 30 базавых велічыняў – 1350 беларускіх рублёў. Хімія – гэта не толькі складаныя формулы, але і крыніца натхнення. Вынікі праекта «Формула творчасці» падвялі ў Светлагорску. У карціннай галерэі «Традыцыя» сабраліся самыя крэатыўныя школьнікі раёна. Сумесная ініцыятыва «Светлагорск хімвалакно» і аддзел адукацыі адкрыла новыя таленты. Падрабязнасці ў нашым сюжэце. Залы галерэі «Традыцыя» напоўніліся яркімі фарбамі і смелымі ідэямі. Тут прадстаўлены лепшыя творы арт-праекта «Формула творчасці». Больш за 60 работ, 44 малюнкі, 13 відэаролікаў, 11 макетаў. Вынік шматмесячнага вывучэння свету хімічнай прамысловасці. Ад дашкольнікаў да старшакласнікаў. Кожны змог знайсці сваю формулу для самавыяўлення. Евгения Беран отрымала перамогу у номинации «Лепший видеоролик». Мы очень трудились с семьей, создавали его вместе.
Я, мой папа, бабушка, дедушка и моя сестра. Пришла нам такая идея, потому что Светлогорское волокно, думаю, самое лучшее предприятие. Родители мои трудятся на предприятии. Я всегда с гордостью рассказываю своим друзьям, что мои родители химики. Проект «Формула творчасці» – гэта не проста конкурс, а частка маштабнай прафарыентацыйнай праграмы. Супрацоўніцтва хімікаў і аддзела адукацыі пачалося ў кастрычніку. За навучальны год больш за 400 старшакласнікаў наведалі завод з экскурсіямі. Яны ўбачылі рэальную вытворчасць і пазнаёміліся з гісторыяй прадпрыемства. Менавіта гэтыя ўражанні ляглі ў аснову многіх работ. Мы очень тесно работаем по профориентации. Как предприятия, так и учреждения образования заинтересованы в том, чтобы наши учащиеся после окончания учебных заведений возвращались в наш город и работали на наших предприятиях. Поэтому уже на протяжении нескольких лет совместно с Химволокно отдел образования реализует профориентационные проекты, которые заключаются в том, что профориентация ребят начинается не в старших классах, а еще в дошкольном возрасте. Каштоўныя прызы ад прадпрыемства, дыпломы і падзякі, заслужаныя ўзнагароды для юных талентаў. Арт-праект даказаў, што хімія можа быць не толькі складанай наукай, але і крыніцай натхнення, якое аб'ядноўвае пакаленні і адкрывае новыя гарызонты для развіцця роднага горада. На думку арганізатараў, такі дыялог з моладдзю – самая эффектыўная формула будучых поспехаў. Но это не была профориентация в классическом виде. Мы постарались для ребят донести, что производство – это не только продукты и технологии, а прежде всего люди. И финал сегодняшнего конкурса, который называется «Формула творчества», это не конец, это, наверное, мощный старт, который будет задан и в следующем году для продолжения этой работы. Свята ў галерэі прадоўжылася да позняга вечара. У рамках акцыі «Ноч музеяў» творчыя работы прадставілі шырокай публіцы. У праграме знаёмства з брэндам «Сохім» і відовішчнае хімічнае шоу. Арганізатары ўпэўнены, формула творчасці стане добрай традыцыяй. Вікторыя Шахварастава, Васіль Асіпцоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Сёння міжнародны дзень музеяў. Гэтае прафесійнае свята заснавана па ініцыятыве СССР у канцы 1970-х гадоў. Практычна адразу ж яго сталі адзначаць больш чым у 150 краінах. Зараз у нашай вобласці працуюць 24 музеі. У іх працуюць больш за 580 супрацоўнікаў. Па традыцыі да свята прымеркавана маштабная культурная акцыя «Ноч музеяў». Кожная установа рыхтуе унікальную тэматычную праграму. Сёння жадаючых правесці самы незвычайны вечар мая ў атмасферы доблесці і гонару запрасіў музей ваеннай славы. Карцінная галерэя імя Гаўрыла Вашчанкі ў пятніцу 22 мая прадставіць праект «Салодкая ноч музеяў». У праграме выстава шакаладных карцін і кулінарны паядынак пад кіраўніцтвам міжнародных экспертаў. Эстафету 23 мая падхопіць гомельскі палацава-паркавы ансамбль. Сумесна з каледжам мастацтваў імя Сакалоўскага тут рыхтуюць праграму «Арт-кола». Гасцей чакаюць музычныя перформансы і выставы народных рамёстваў. Галоўная мэта арганізатараў – паказаць сучасны патэнцыял музеяў і прыцягнуць моладзь да мастацтва. Сегодня, 18 мая, Международный день музеев, с чем я поздравляю наших коллег, это первый. Конечно, в рамках этой даты проводится данная акция. Чем удивит? Удивит разнообразием тем, потому что все наши музеи, вы знаете, они имеют определенное направление. Нужно сказать, что все музеи нашей области участвуют в этой акции, выбирают каждый свою тему, и каждый отдаленный уголок тоже остается, как говорится, в тренде, участвует в данном мероприятии. Незвычайныя лакацыі і інтэрактыўныя фарматы будуць даступныя да позняга вечара. Азнаёміцца з падрабязнай афішай усіх пляцовак можна на афіцыйных сайтах музейных устаноў. Здзіўленне, стрэс, яркія эмоцыі – не нагода для сварак, запэўніваюць удзельнікі рэспубліканскай акцыі «Я і мая сям'я без брыдкаслоўя». Яе мэта – папулярызаваць чыстую родную мову, а таксама ўмацоўваць традыцыйныя сямейныя каштоўнасці. Пляцоўкай для карысных сямейных мерапрыемстваў стаў гомельскі кінатэатр імя Калініна. Там адбылася дзіцячая прэм'ера лялечнага інтэрактыўнага праекта «Верныя сябры» у выкананні самых юных артыстаў інклюзіўнага
калектыўнага тэатра лялек «Ружовы слон». Удзельнічаюць у пастаноўках як дзеці, так і бацькі. Арганізатары адзначаюць, такі занятак мае лячэбны эфект не толькі для дзяцей з асаблівасцямі развіцця, але і для ўсіх членаў сям'і, якім будзе карысна кантраляваць чысціню мовы. Любой кризисной ситуации, сложной, не обязательно ругаться громко или употреблять нецензурную брань, а можно культурно реагировать в стрессовой ситуации. Вот сегодня это был как наглядный пример для наших зрителей. Как культурно вести себя в стрессовой ситуации. И волк у нас не ругался, и лиса у нас не ругалась. И когда пришел взрослый помощник медведь, он тоже не ругался. Он задавил своим интеллектом и силой духа. Опыт для детей очень хороший. Спектакль 35 минут был. Для таких малышей это очень большой. Идет развитие речи, это однозначно, социализация, затем сценическая культура. На пляцоўцы таксама прэзентавалі сацыяльна значны праект «Паможам». Адкрыўся ён у Гомельскім абласным цэнтры інклюзіўнай культуры і дае унікальную магчымасць псіхалагічнай падтрымкі бацькоў, дзяцей з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця. Наш приоритет – это сохранение семейных отношений. И этот проект помогает улучшить качество жизни в семье. И благодаря психологу, который ведет и курирует этот проект, она помогает проводить терапию с родителями. Это Круталевич Анна Николаевна, доцент, преподаватель кафедры психологии и педагогики. Она проводит терапию непосредственно с родителями. Благодаря ей, благодаря ее техникам повышается психологическое здоровье каждого участника этого проекта. У фінале мерапрыемства ў падарунак ад кінатэатра прагляд сямейных фільмаў. Ад старых ямах да храмаваных харлеяў, ад кампактных спартыўных апаратаў да цяжкіх турыстычных монстраў. Больш за 1000 матацыклаў сабраліся ў савецкім раёне Гомеля, каб даць старт новаму сезону мотаруху. У гэтым годзе мерапрыемства прымеркавалі да Дня сям'і. Калону склалі байкеры з Гомеля і паўднёва-ўсходняга рэгіёну, а таксама з розных куткоў Беларусі. Далучыліся і госці з России. В мотопробеге мы участвуем каждый год. Очень хорошо, что сегодня погода великолепная, чему мы очень рады. Никто не считал, сколько было семей, сколько было мотоциклов, сколько было людей, а сколько радости было вокруг. Відовішчны мотапарад прайшоў да лядовага палаца, дзе для ўдзельнікаў мерапрыемства і гараджан арганізавалі насычаную праграму. Бліжэй пазнаёміцца з матацыклетнай культурай і тэхнікай можна было на спецыяльнай выставе і інтэрактыўных пляцоўках. Акрамя японскіх і амерыканскіх узораў можна было ўбачыць айчынную тэхніку і нават рарытэты, якія беражліва захоўвае ўжо другое пакаленне ўладальнікаў. Белгідрамет аб'явіў на сёння ў Гомельскай вобласці аранжавы ўзровень небяспекі. У рэгіён прыйшоў актыўны атмасферны фронт, які нясе з сабой навальніцы. Што да прагнозу на тыдзень, навальнічны фронт пакіне Гомельшчыну ў сераду. Уначы і раніцай магчымы месцамі туман, вільготнасць паветра высокая да 90%. Вецер паўднёва-ўсходні ўмераны, часам парывісты. Уначы будзе ад 12 да 17 цяпла, днём плюс 21, плюс 27. Часам на тыдні пройдуць кароткачасовыя дажджы. У выхадныя надвор'е пачнуць вызначаць малаактыўныя атмасферныя франты з захаду Еўропы і цёплыя, але па-ранейшаму вільготныя паветраныя масы. Уначы ад 13 да 17 цяпла, днём ад 21 да плюс 28. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Юлія Масціч. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Михаил Синицын. Здравствуйте. В Мозырском районе в озере утонул подросток. Инцидент произошел вблизи деревни Дрозды. По предварительной информации, 16 мая компания друзей отдыхала вместе, не предназначенном для купания. В какой-то момент 15-летний парень пошел купаться, прыгнул в воду и на поверхности не появился. На поиски подростка были направлены службы спасения. Работниками ОСВОД на расстоянии около 10 метров было обнаружено и извлечено тело мальчика. Обстоятельства происшествия устанавливаются.
Установлена новая мошенническая схема. Через мессенджеры аферисты рассылают фишинговые ссылки под видом уведомлений об имеющейся задолженности по линии госавтоинспекции. Для придания легитимности преступники используют государственную символику ведомства. Обращаем внимание, что Министерство внутренних дел не использует мессенджеры для рассылки уведомлений и платежных ссылок. Проверить наличие штрафа по линии госавтоинспекции граждане могут самостоятельно только 3 безопасными способами. Через личный кабинет на официальном сайте МВД, в системе ЕРИП, либо при личном обращении в подразделение ГАИ. Оплата штрафов принимаются исключительно через систему ЕРИП и официальные банковские приложения. Не переходите по подозрительным ссылкам и не вводите данные своих карт на сторонних ресурсах. Между тем, на удочку мошенников попались 2 жителей Речицкого района. Злоумышленники начали с ними общение под предлогом замены домофона и счетчиков воды. Затем с потерпевшими связались лжеправоохранители, запугали уголовной ответственностью и обысками, потребовав передать свои сбережения. Прибывший курьер забрал у них более 140 тысяч рублей. Правоохранителям удалось задержать посыльного. Им оказался 25-летний житель Борисова, который до этого сам стал жертвой мошенников. Деньги у него изъяли и вернули законным владельцам. По данному факту возбуждены уголовные дела. В Житковичском районе зарегистрировано ДТП. Женщина-водитель автомобиля «Рено» двигалась на 10-м километре автодороги Житковичи-Давидгородок, граница Украины. Не справилась с управлением, съехала в кювет и опрокинулась. С телесными повреждениями пострадавшая госпитализирована. Стоит отметить, в момент ДТП она не была пристегнута ремнем безопасности. В Жлобине также произошло ДТП. Водитель Митсубиси на улице Шоссейной наехал на 15-летнего пешехода, который перебегал проезжую часть дороги на запрещающий сигнал светофора. С травмами подросток госпитализирован. Еще одно дорожно-транспортное происшествие зафиксировано в Гомеле. Водитель мотоцикла на улице Добружской не справился с управлением и опрокинулся. Он доставлен в больницу. В Гомеле горела квартира. Пожар зарегистрирован по улице 8-й Иногородней. В результате пожара повреждено имущество, закопчены стены и потолок в комнате. Рассматриваемая версия причины пожара – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Замените ветхую электропроводку, не используйте неисправные электроприборы и не перегружайте электрическую сеть. Установите в каждой жилой комнате своего дома автономный пожарный извещатель, который вовремя предупредит о возникновении пожара. В агрогородке Холмич Речицкого района при розжиге костра пострадал мужчина. Инцидент произошел на территории домовладения. Сельчанин использовал легко воспламеняющуюся жидкость, в результате чего произошла вспышка паров, и мужчина получил ожоги. Пострадавший самостоятельно обратился в учреждение здравоохранения. С травмами его госпитализировали. В Будокошлевском районе мужчина заблудился в лесу. Сельчанин отправился в зеленый массив вблизи деревни Чеватовичи и не вернулся. Работникам МЧС удалось обнаружить потерявшегося. На поиски привлекались 9 единиц техники и 25 человек. Состояние мужчины было удовлетворительным. В медицинской помощи он не нуждался. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я, Михаил Синицын, благодарю вас за внимание. Мозырская «Славия» одержала свою 2-ю победу в чемпионате. На выезде подопечные Ивана Биончика смогли добыть 3 очка в поединке с «Нафтаном». Единственный гол был забит под занавес встречи. Отличился Кухарчик. После этой победы «Славия» набрала 9 очков и расположилась на 11-й строчке в турнирной таблице. Владислав Соколовский покинул «Металлург». Новый сезон хоккеист проведет в Гродненском Немане. Защитник дважды становился чемпионом Беларуси с «Металлургом» в 24-м и 26-м. Этой весной поднимал чемпионский кубок в качестве капитана команды. Всего за 4 года в Жлобине Соколовский сыграл 249 матчей, в которых набрал 63 очка. Гомельская «Энергия» одержала победу в решающем матче против «Легиона» со счетом 3-1. И таким образом подопечные Романа Аплевича стали обладателями бронзовых наград чемпионата. Игрок команды Павел Галота признан лучшим нападающим. К слову, 2-й сезон подряд. Сборная Гомельской области стала победителем командного зачета соревнований «300 талантов для королевы». Финал республиканских баталий состоялся в Минске. Состязания объединили юных спортсменов из почти 80 населенных пунктов Беларуси. Победителем сборная Гомельской области стала в 7-й раз подряд.